А пакуль яшчэ адзін твор, што належыць выключна радыётэатру і называецца «Першыя канікулы». Гэта інсцэніраваныя старонкі аповесці Івана Навуменкі «Вайна каля Цітавай копанкі». Стаяў чэрвень, пачыналіся першыя ў Яшавым жыцці канікулы. Ён перайшоў у другі клас і цяпер трошкі звысоку паглядаў на тых, хто толькі збіраўся ў школу. За добрую вучобу Яшу ўзнагародзілі кнігай «Містер Твістер». Гэта была цудоўная кніга, і Яша ёю вельмі ганарыўся. Такія кнігі ў іхнім класе далі толькі дваім. Яму і Лізе. Ай, збегаю я да Алёшы Тарабана. Пакажу яму кнігу, а там, напэўна, все ўжо хлопцы сабраліся. Пабегу. Ну, как что, так Дмитро? Ты будешь ручку гэтага хлебом. Хлеба у нас няма. Прывітанне. Пойди, Поглядите. ой, якая кніга. Выдатнік з'явіўся. Цэлы год да настаўніцы подлизывался. Я не подлизывался, у меня просто добрые отзнаки. Не заговаривай зубы. Ведаем мы таких. За что ж тебе книгу дали? За что? Так что, мне с вами и гулять нельзя? А вот зараз мы тебе проверим. Сбегай до дому и принеси хлеба. Хлеба? Будешь забавлять Салвесевого ручку. А мы полезем у яго сад по вишневую смолу. Я зараз, я хлопцы. Давай. Бяжи. Хлопцы, пайшлі лепш да Цітавай копанкі, а? Пошли Покупаемся. Цітава копанка знаходзілася якраз пасярэдзіне паміж слабодкай, на якой жылі Яша, Тарабан, Змітро Калашка, Налесь Бахілка і вуліцай Першамайскай, дзе згрупавалася варожае войска на чале з белагаловым Косцем Квет. Эй, синябубая, вылазь с воды. Я лечу до 10. Раз, 2, 3. А ты полежи до 1000. Командир нашелся. Хочешь купаться? Дык лезь. Я с тобой поговорю, вылезь только из воды. Ты у меня поскачешь. Мы еще покупаемся. А ты пошукай трохи. Погрейся на солнце. Такой абразы сцярпець ужо нельга было. Тарабан схапіў грудку зямлі і шпурнуў у белую галаву Косці. За ім, як па камандзе, кінуліся ў бой усе слабацкія хлопцы. Але праз якую-небудзь хвіліну Першамайка сама перайшла ў наступленне. У слабацкіх хлопцаў паляцелі кавалкі зляжалага глею, усялякі друз. Першамайка так зацята насядала, што давялося адступіць. Гэта была нечуваная ганьба. Увесь той дзень, стаіўшыся пад тарабанавай павеццю, хлопцы думалі. Была выслана разведка, якая далажыла, што першамайцы не купаюцца болей у копанцы, але гэта вестка не прынесла палёгкі. У той дзень не хадзілі абдзіраць вішнёвую смалу ў Салвэсеў сад. Не насілі здаваць бутэлькі ў краму тарабанавага бацькі, каб купіць потым сітро. Забыліся на ўсе прыгажосці жыцця
якія давала лета. Трэба ім адпомсціць. Дать, каб на ўсё жыццё запомнілі і да нас не чапляліся. Няхай ведаюць, што яны нулі без палачак. Мы яшчэ пакажам гэтаму белагаловаму. Так, нам трэба стварыць армію. Толькі не на гульню, як раней, адны чырвоныя, другія белыя. Гэта будзе армія нашай вуліцы. Камандзірамі палкоў прызначаю Змітрака Калашкана і Алеся Бахілку. А я буду галоўнакамандуючы. Пачалася старанная падрыхтоўка да наступлення на першамайку. У якасці будучага тэатра ваенных дзеянняў намячалася, вядома, Цітава копанка. Гэта была справа гонару разбіць першамайскіх хлопцаў каля копанкі, адплаціць ім за ганьбу. Цэлы дзень армія рабіла рагаткі, а назаўтра Тарабан паслаў Яшу на першамайскую вуліцу пранюхаць, што там робіцца. Ну что, не ловили тебя там, не шаплялись? Ну, да не. гавары хутчэй, што бачыў. Яны там у волейбол рыжутся. У волейбол? Ага, волейбольный мяч и сетку прислал Костю дядька с города. Мне моя одноклассница Лиза сказала. А яшчэ яна сказала, что их хлопцы теперь разом ходят в лес, разом купаются и клеят некие планеры. Што, якія такія планёры? Калі ў іх такая моцная дружба, то разбіць іх будзе нялёгка. Вечарам полезем у Салвэсі ў сад, нарвём яблыкаў, але есці іх не будзем. Я сам палічу, хто колькі нарве. Не бойцеся, сам я іх не паем. Было ясна, што рыхтуецца нешта цікавае, таму Яша разам з усімі ахвотна палез прыцемкам у Салвэсі ў сад. Назаўтра ўсё высветлілася. Калі Яша прыйшоў на Тарабанаў двор, ён убачыў там Аркадзя Панядзелка і яшчэ некалькі хлопцаў, якія жылі на станцыйным пасёлку. Яны елі салвэсевы яблыкі, якімі іх шчодра частаваў Алёша Тарабан. Ён дамаўляўся з Аркадзем Панядзелкам наконт сумеснага выступлення супраць першамайкі. Праз 2 дні каля Цітавай копанкі разгарэўся бой. Ён быў кароткі. Першамайка спачатку не здавалася. Яна заняла выгадныя пазіцыі, мужна абаранялася. У першамайскіх хлопцаў таксама аказаліся рагаткі, так што ніякай перавагі ў слабодкі не было. Але Косця Кветка, які камандаваў варожым войскам, не ведаў, што з тылу падкрадваюцца Аркадзь Панядзелак і яшчэ 7 хлопцаў, якія сталі саюзнікамі слабодкі. І калі станцыйныя хлопцы кінуліся ў атаку з тылу, рады першамайцаў змяшаліся, частка войска кінулася на ўцёкі, а другая частка разам з Косцем Кветкам трапіла ў палон. Камандзіра варожага войска да мяне. Ёсць! Я сам яму учыню допыт. Вось, палонны дастаўлены. Так, колькі жывой сілы і зброі ў вашым войску? Якую ваенную падрыхтоўку яно прайшло? Отказывай. Не жадаеце адказваць. Ну дык вось. Вам прыйдзецца адмовіцца ад копанкі. Можете купацца ў ёй толькі пад вечар ва ўскаламучанай вадзе. А з раніцы яна наша. Акрамя гэтага, ваше войска разброивается. Усе рогатки принести сюды. А ў якасці выкупу за палонных мы патрабуем волейбольный мяч и сетку.
Гэта ўжо занадта. Тады палонных не выпустим. Няхай будзе па-вашаму. Мяч і сетку прывалок Аркадь Панядзелак, які цяпер ужо выступаў пасрэднікам паміж двума вуліцамі. Палонных адпусцілі. Сетку павесілі на выгане каля тарабанавага двара. Слабодка цяпер з раніцы да вечара гуляла ў валейбол. Яша прыходзіў дадому толькі прыцемкам. Стомлены і шчаслівы. Лето проносілася вясёлым карагодам незабыўных уражанняў. Але і яснае летняе неба часта зацягваюць хмары. З тарабанам пачало рабіцца нешта такое, што псавала ўсю справу. Трымай, Алей! Давай! Пас! Ай! Ой! Ну вось, мяч зноў у канаву заляцеў. Ну, гэта Яша! Ну навошта так адбіў? Прэч з поля! Недарэкі мне не патрэбны. А сам ты хіба не заганял мяч у канаву? Заганял. Что, а я что, тебе никто и слова не казал. Паўтараю. Прэч з поля! А, думаешь, ты самый дужы? Дык табе ўсё можна? Калі хочаш, спыняеш гульню і несеш мяч дадому сваім малым. А ён належыць усім. Для яго трэба зрабіць патайную хованку, а то выпрошваю тебе кожны раз. Нешта ты занадта разумны стаў. Кухталёў захацеў. Дык на! Я выхожу з войска. Более ніколі не буду воевать за тебе. За Даван. Праз некалькі дзён здарылася нечаканае. У двор да Яшы прыбег з метро Калашкан і расказаў, што Аркадь Панядзелак здрадзіў. Ён са сваім войскам перайшоў на бок першамайкі. Першамайка цяпер разам са станцыйнымі хлопцамі нібыта рыхтуе наступленне. У тую ж хвіліну Яша забыў сваю крыўду на тарабана і памчаў на яго двор. Здраднік гэты Панядзелак. Нельга яму дараваць. Здраднік. Злавіць і адлупцаваць. А яму трэба добра даць. Каб не Добра. круціў хвастом. Нашым дык нашым, а вашым дык вашым. Злавіць, зняць штаны крапівой, каб ён цэлы месяц не мог сесці. І скардзіцца сорамна будзе. Аркадзя трэба злавіць. Трэба. Але біць яго не будзем. Як? А вось так, калі ён знюхаўся з першамайцамі, то біццём не паможаш. А чым? Аркадзя трэба прывесці сюды. Зробім на яго засаду. Аж ён не ідзе дадому. Лічы са сваім госцем. Трэба было на поплаве ля сцежкі схавацца. Тады б мы іх абодвух злавілі. Спыніць размовы. Не спяшайся. Што? Трэба пагаварыць. Што? Ну, пойдем з намі. Пусціце. Пусціце. Ну-ну, цішэй. Мой бацька ў міліцыю заявіць. Пусці. Цішэй. Скідай штаны. Вы што? Вы што? Ну, давай. Не бейте меня, не бейте. Я вам все расскажу. Ну, рассказывай. Зараз расскажу. Ну, кажу. Ну, мне ж падабалася у вас быць камандзірам. Падабалася. Але Костя ж паабяцаў навучыць рабіць планёры. Ён нават абяцаў даць адзін гатовы планёр нашым хлопцам з чыгункі. На першамайцы яшчэ майструюць самакаты. На іх можна ездзіць без нічыёй дапамогі. Трэба толькі вадзіць уперад-назад за рычаг, як на дрезине. И самокат рухается. А вы ж не умеете робить ни планеру, ни самоката. Вы только воюете. Я отберу все ихние самокаты и планеры. Гуляли ж мы ихним волейбольным мячом? Гуляли. Ну вось.
Дамо им добра, дык усё наше будзе. Прынясуць самі, як миленькія. А я завтра со своими хлопцами збираўся перайсці да іх. Во! Мы с Костем домовились, что раніцай будем купаться у Титовой копанцы. Яны различивали, что без нас вы напасти не отважитесь. Вот что. Ты завтра пойдешь до копанки и скажешь гэтаму Костю, что назусім перайшоў да яго. Але як толькі я пачну наступленне, перабяжыш да мяне, зразумеў? Зразумеў. А калі Костя дазнаецца пра ўсё? Не скажешь, дык і не дазнаецца. І сваіх хлопцаў папярэдзь. Калі хто застанецца ў першамайцаў, то скуру здзяру. Няхай зарубіць сабе на носе. Ага. Завтра я гэтага Костю распатлашу шчэнт. Добра, я зраблю, як ты гаворыш. Зраблю. Першамайцы замацаваліся на другім беразе і паспрабавалі адбівацца. Боепрыпасы ім падносілі дзяўчынкі. А выходзьце, копанку з тылу! Хутчэй, выходзьце! Яша папоўз на жываце да кустоў, адкуль лёгка было ўдарыць першамайцам у спіну. Ён падкраўся да іх, падняўся на ўвесь рост. Раптам нехта стукнуў яму па назе. Хлопчык азірнуўся і ўбачыў Лізу. У прыполе яна трымала грудкі гліны. Не з месца! Ты полонная. Пусти мяне, Яша! Я не хочу! Стой, стой! Ты полонная! Яша моцна трымаў сваю палонную за руку. У гэты час ён зусім забыў на тое, што вучыцца з Лізай у адным класе, што яна дае яму кніжкі, сябруе з ім. Яша не помніў у гэтыя хвіліны баявога ўзрушэння нічога таго добрага, што зрабіла для яго Ліза. Становішча першамайцу было між тым нявыкрутным. Слабодка і станцыйныя на чале з Аркадзем Панядзелкам насядалі на іх з двух бакоў. Войска Косці кінулася на ўцёкі. Наўздагон яму панесліся слабадскія, але нікога дагнаць не ўдалося. Палоннай была адна толькі Ліза. Калі бой скончыўся, Яша адпусціў Лізіну руку. Ён стаяў побач і маўчаў. Яму было няёмка. Так, палонная, ось зараз мы табе ўсыплем. Будзеш ведаць, як лезці да нас. Почекай, полонных же не бьют. Ее треба отпустить, бой уже скончился. Это ж его невеста. Яны сидят за одной партой и шепчутся. Я тебе зараз дам невесту. Я тебе зараз дам невесту. А ну тишей! А ты бяжи отсюль. Чаго рот разявила? Мы еще вам покажем! Покажем! Калашкан, смальни по ёй з рогатки. Будзе ведаць, як бегаць з хлопцамі. Я с девчатами не воюю. Правильно, Змітрок, правильно. Яшчэ ніколі так не здаралася, каб Змітрок не выканаў загаду тарабана. Усе прымоўклі і чакалі, што будзе рабіць тарабан. Купацца будзем. Цяпер яны сюды носа не пакажуць. Але купанне нікога не развесяліла. Хлопцы боўталіся ў вадзе, як нежывыя. Змітрок Калашкан, які першы вылез на бераг незнарок, скінуў у ваду тарабанава адзенне. Тарабан кінуўся на Змітрака. Усю свою злосць ён спагнаў на Калашкане. Ты еще попомнишь у меня, тарабан. Воюй теперь один. Давай, давай. Больше. Целуйся со своим Панядзелком. Вельмі ганарлівы стаў. Не слухае. Не трэба мне такія.
Першамайку разбілі. Але ніякай радасці не было. Яша ішоў ад копанкі сумны і змрочны. Яго душа працівілася парадку, які ўстанавіў у сваім войску Тарабан. Ён рабіў, што хацеў, і ні з кім не лічыўся. Ён зневажаў тых, хто ішоў за ім. Костя сядзеў на дубовым бервяне ў сваім двары адзін. Хлопцы ў камуну не прыйшлі. Костя ведаў, што гэта азначае. Яму болей не вераць, як камандзіру. Не вераць, што першамайка калі-небудзь даб'ецца перамогі над Тарабанам. Ад гэтага хацелася плакаць. Так мінуў дзень, другі, трэці. На чацвёрты дзень прыехаў дзядзька Пятро з горада. Чаго раскіс, герой? Застаўся ў другагодніках. Не, просто так. А ты подрос, завод. Подрос, такі хлопец стаў. Што, на турніку займаешься, а? А як ваша камуна? Распадаецца наша камуна. Чацвёрты дзень хлопцы не прыходзяць. А ў чым жа справа? Нас разбіла ля цітавай копанкі слабодка. Станцыйныя былі на нашым баку, а потым здрадзілі. Перайшлі да Тарабана. Ён нас і перамог. Ну што ты, супакойся, супакойся. Вось табе новая валейбольная камера. Тую, што я прыслаў, пэўна ж разбілі, а? Ну, супакойся, Костя, супакойся, Што я зрабіў гэтаму Тарабану? Я яго ніколі першы не зачапіў. Заўсёды ён нападае. І нашы хлопцы таксама добрыя. Лічаць, што я адзін вінаваты. Так. Ды не, ты плакаў не таму, Костя, не таму. Вашым жа хлопцам таксама крыўдна, што іх разбілі. Але яны не плачуць. Яны проста пакінулі цябе і ўсё. Ты ім болей не патрэбны. Ты слухай цяпер, што я табе скажу. Ты хацеў стаць героем, а з гэтага нічога не выйшла. Вось таму ты і плачаш. І злуешся таму. Я проста стаяў за сваю вуліцу. І быў роўны з усімі. Прычым тут нейкі герой? Тады скажы мне, чаму ты стаў камандзірам? Чаму у тваім двары штаб камуны? Выбралі мяне, і ўсё. Дык чаму ж ты крыўдзішся, калі цябе болей не хочуць слухаць? Тады выбралі, а цяпер не выбралі. От жыве, брат, у нашых душах нейкая незведаная прага да гераічнага. Ты, зялёны, яшчэ гэтага не разумееш. А ведаеш, я і сам ваяваў, калі мне было столькі, як табе. Ноччу на могілкі хадзіў. Страшна было, але ішоў, будаў чэснае слова, што нічога не баюся. Толькі у той час у нас камуны не было. Так, проста выхваляліся сваёй смеласцю адзін перад адным. Так, проста выхваляліся. Аднак не відаць, каб ішлі да цябе твае хлопцы, атаман. Чаму б гэта? Не ідуць і не трэба. Абыдуся і без іх.
не трэба, а сам надзьмуўся, як мыш на крупы. Ты скажы лепш, ты ведаеш, чаго хочуць твае хлопцы? Нічога яны не хочуць. Як было ўсё добра, дык і яны былі добрыя. А як дрэнна. Братья Тамане, так гаварыць нельга. Не-не. Можаш колькі хочаш сабе злавацца, але справе гэтым не паможаш. Во што. Ведаеш што, Костя? Ну на якое ліха табе здалася гэта цітава копанка? Як? Да бачыў я яе, як ішоў са станцыі. Гэта ж нейкая брудная лужына, а не копанка. Ды смарод там стаіць такі. Ты слухай мяне. Давай выкапаем новую. Удвух? Пачнём удвух, а там відаць будзе. Вечарам, узброіўшыся рыдлёўкамі, Косця з дзядзькам Пятром пашыбавалі на першамайскі выган. Яны ішлі і не бачылі, што за імі праз шчыліны парканаў сочаць дапытлівыя вочы першамайскіх хлопцаў. І калі дзядзька, скінуўшы верхнюю кашулю, узяўся за рыдлёўку і пачаў сячы ёю дзёран, падышло трое цікаўных. Яны былі яшчэ без рыдлёвак. Хто не копае, таго купацца не пусцім. Эх, і копанка будзе. Ну, давай, веселей. Веселей, Костя, веселей. У той вечар прыйшлі з рыдлёўкамі 6 хлопцаў. Дзядзька Пятро паехаў назад у горад праз 3 дні. Тады яшчэ не было выкапана нават палавіны копанкі. Прывітанне, Яша. Здароў, Змітрок. Ты гэта тут пасеш сваю рагулю? Угу. І корова бок рогам прабіла, дык устатак нельга. Ой-ой-ой. Ну, а я тут вось бабоўнік збіраю. Ведаеш, да тарабана цяпер не хожу. Няхай са сваім панядзелкам мілуецца задавака. Ну, ён яшчэ мяне папросіць, каб прыйшоў папросіць, але дудкі не на таго натрапіў. Можаш яму так і перадаць. А я не пайду да тарабана і не буду яму нічога перадаваць. Не хачу я болей з ім. Не хачу. Я так і ведаў. Цябе ж тарабан таксама біў. Дык навошта за ім бегаць? Ну, а я, ведаеш, думаеш што, я вось па гэты бабоўнік сюды прыйшоў, а? А чаго? На чорт, ён мне здаўся гэты бабоўнік. Я, ведаеш... Ну, чо ты? Я хацеў цябе пабачыць. Ну, Змітрок, малайчына. Ну, я ўжо пайду да пабачэння, а заўтра зноў прыйду, будзем разам тваю рагулю пасвіць. Яша, якую навіну я табе прынёс? Якую? Ніколі не здагадаешся. Ну, гавары хутчэй, ну. Тарабана разбілі першамайцы ўшчэнт. Яны выкапалі сабе новую копанку, а тарабан хацеў адбіць яе, каб купацца самому. Дык яму ж і далі. Тарабану? Тарабану. Гналі да самага двара. І цяпер, не баючыся ходзіць па нашай вуліцы. Першамайцы выкапалі сабе новую копанку І выкапалі. А мне Бахілка расказваў, копанка маленькая, але вады па самую шыю.
Дык чого ж тарабан лез до першамайцаў? Копанка ж іхняя, а ён... А так ему и трэба гэтаму тарабану. И Бахилка казал, что так само более не будет служить у его войску. І Бахілка! И Бахилка. Кажа тарабан, что? Только бьется и кричить. Ведаешь, он думает, что его все боятся. А вот гэты Костя ніколечки не боится. Костя не боится. Канікулы канчаліся. Незадоўга да заняткаў Яша і Змітрок пайшлі ў арэхі. Арэхаў было мала, хлопцы нарвалі ўсяго па адной кішэні. Выбраўшыся з густога ляшчэўніку на палянку, Яша са Змітраком ледь не самлелі ад страху. Проста на іх ішоў белагаловы Костя са сваімі першамайцамі. Не бойтесь! Да мы не будем биться! Мы тут за орехами. А коли хочете, пошли с нами. Покажем вам свою копанку. А орехов не нарвяте. Мы уже тут все собрали. Ну тады пошли. Пойдем тады. Ходим! Пойдем. А вот и наша копанка. Вода, ой-ой, светлая. Ага, не такая, як у Титовой. Ага. О, і будан побач зрабілі. А долго вы копали? Амаль целый месяц. Месяц? Ага. Приходьте, коли хочете сюди купаться. Дякуй. Мы ж не хочем ніякої війни. Але з вашим тарабаном хіба домовишься? Ён просто дурень. У нас же не войско, а коммуна. Коммуна? Ну, а зробіть і ви, коли хочете коммуну. А навошта биться? Та тарабан ніхто не слухає болей. Ніякої армії уже нема. А ми со Змітраком давно уже не воюємо. Не воюй. Дык я вас тому і покликав. Давайте дружить. Скажите хлопцам, няхай приходять до нас. Мы гигантские кроки орели такие будем робить на слупе. А вось і што ў гэтым будане? Да тут наша крама. Груши, яблоки ляжать. О, частуйтеся. Дякуй. А хто їх сюди приносить? Усе, у кого есть сад. А после работы мы их делим. У нас есть и своя библиотека, и майстерня. І много кніг у ёй? 19 покуль. Цікавых только 6. А в вашу бібліотеку можна записатися? Можно. Але треба принести свою книгу. У меня есть книга про Буратино и золотой ключик. А у нас есть про Буратино, Лиза принесла. Да нічого. Мы тебе так запишем, без книги. Принесешь потом, як буде. Принесу обов'язково. Яша і Змітрок штодня хадзілі цяпер на першамайку. Яны, як свае, купаліся ў копанцы, гулялі з першамайцамі ў ялавога і кругавога. Каля самай копанкі стаялі ўжо арэлі, іх памагалі ставіць і Яша са Змітраком. З Лізай Яша таксама памірыўся. Яму было толькі сорамна за тое, што ён тады узяў Лізу ў палон, але яна пра гэта не ўспамінала сама і, здаецца, ніколькі не крыўдавала за мінулае. У тебя есть сшитки? Сшитки? Ну? Так 5 штук. И один летошний подписанный, а он зусім чистый. А у меня 20. Мне мама купила. Я тебе 2 сшитки дам. И стирку дам. У меня 2. Добре. Дякую, Лиза. О, а что это вон хлопцы грузят на ташки? Это крушина. Мы ее сушили, а теперь повезем сдавать. Будут 20 у нас. Гроши сбираем на лыжи и коньки. Мы лозу сдавали. И уже заробили 48 рублев. 48?
Хлопцы, а вы будете яшчэ сушить крушину, а? Не, более не прымаюць. Будем здаваць кости и железо. О, дык мы костей и железа можем 100 пудоў назапасить. Сдадим тады разом. Сдадим. Гэтыя першамайцы былі проста цудоўныя хлопцы. Яны не толькі сушылі крушыну, збіралі косці і жалеза, яны яшчэ хадзілі акопваць дубкі, лавілі пасткамі каратоў і нават памагалі касіць калгаснае жыта. А яшчэ ганялі пасвіць коней на начлег разам са старым конюхам дзядзькам Лявона. Цяпер кожны вечар можна было скакаць верхам праз усю першамайку. Гэта асабліва радавала Яшу. Колькі ён марыў, каб прамчаць на кані на вачах у настаўніцы Марыі Рыгоровны і Лізы. У той жа вечар Яша скакаў верхам. Ён ляцеў услед за Косцем і бачыў, што Марыя Рыгоровна стаяла ля веснічак. Яна, здаецца, таксама заўважыла Яшу, толькі Лізы у гэты час на вуліцы не было. Але Яша ўсё адно радаваўся. Ён цяпер ужо ведаў, што і Ліза убачыць яго на кані. Коней жа гоніць на начлег кожны вечар. Цудоўная летняя ноч вісела над зямлёй. Справа была вёска, злева шырокі расісты луг, а зверху неба, засеяныя, можа, мільярдам зорак. На поплаве хлопцы расклалі вогнішча і паселі вакол яго ў кружок. Я недавно читал книгу про Африку. Там растут густые тропичные лесы, перовитые лиянами, высокие кокосовые пальмы. Свет раскрываў перад хлопцамі свае бясконцыя дары і цуды. І было незабыўна хораша ад адчування багацця жыцця, ад таго, што не ўсё яшчэ адкрыта і знойдзена на зямлі, што можна яшчэ быць і магіланамі, і калумбамі. У небе блішчалі зоркі, гарэла вогнішча, звінелі званкамі коні, і тут ля агню разгараліся і плылі ў неабсяжную далячынь хлапечыя мары. На канале «Культура» прагучалі інсцэніраваныя старонкі аповесці Івана Навуменкі «Вайна каля цітавай копанкі». Радыётвор называецца «Першыя канікулы». Над ім працавалі аўтар радыёпастаноўкі Джэма Ялугіна, рэжысёр Канстантин Сафроненко, акцёры Вера Кавалерова, Рэгіна Дамброўская, Галіна Малумова, Алла Вараб'ёва, Наталья Янкоўская, Анатоль Жук, Людмила Самойлова, Александр Вавілоў. Год запісу радыётвора 1986. Сябры, эфірны час праграмы «Радыётэатр лепшае» завяршаецца. Нагадаю, ранейшыя выпускі, а праз некалькі дзён і гэтыя пераслухоўвайце на нашым сайце www.radiokультура.by. У сацыяльных сетках дзяліцеся ўражаннямі ад пачутага. З вами былі гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка, вядучы Владзімір Трапянок. Беражыце сябе і тых, хто побач. Прыемнага адпачынку на канале «Культура» і да сустрэчы.